працягваем размовы пра ўсталёўку помніка Юліусу Столя. Прайшлі ўжо навагоднія святы і наспеў час працягваць працу далей. Я нагадаю, што вось той перыяд, які мы з вами разам прайшлі, гэта перыяд, каб дамагчыся атрымаць дазвол. Дазвол атрыманы, ось з чым я усіх нас віншую. І мы падышлі да новага этапу у справе ўсталявання помніку. Мы падышлі да важнага этапу збора грошай. Прошу. Хочу паведаміць, што мы адкрылі дабрачынны рахунак у Беларусьбанку. Я зараз зачытаю гэты рахунак. Рэквізіты банкаўскія будуць пад гэтым відэа. Рахунак Беларусьбанку это BI 69 AKBB 31 34 40 17 50 24 22 307. З гэтым рахункам, з нумарам гэтага рахунка можна прыйсці ў банк і сказаць аператару банка, што ось я хочу на гэты рахунак пакласці грошы. Ну, Сергей, а зараз давай трохі паразважаем, чаму гэта важна. Чаму гэта важна вось менавіта жыхарам Бярозаўкі сабраць грошы і ўсталяваць наш помнік. Зразумела, это цікавае пытанне, потому что я шмат чую, а што дасць помнік для Бярозаўкі? Ну, пытанне не вырашыць. Это ж не экономика, Я разумею, што многія хочуць вынь з кішэні ды палож, але гэта памылковае меркаванне. Насамрэч, все вырашаюць людзі самі жыхары. Помнік гэта будзе сімвал нашай адказнасці за наш горад, за месца нашага пражывання, за наш завод. Калі мы здолеем усе разам усталяваць гэты помнік, гэта будзе як маркер, это пакажа, што мы ўсё здолеем. Гэта, адрозіць нашу веру ў сябе. Безумоўна. І вось на маю думку, вось гэтая канцэпцыя народнага помніка, яна прынцыпова важная. Для мяне яна прынцыпова важная. Народны помнік – это візуалізацыя таго, што мы гаспадары свайго жыцця. Кожны, калі будзе стаяць помнік, кожны можа падысці, калі ўсё будзе кепска. Бываюць такія дні, калі ўсё кепска, і кава не смачная на раніцы, і з жонкай пасварыўся. А сонца цямнейшае. І цямнейшае сонца. Вось. І можна прыйсці ў парк, паглядзець на гэты помнік, не ўсё кепска. Так, мы зрабілі гэта, значыць, і ўсё астатняе зробім. Так, я цалкам згодны. І тады ўсе астатнія праблемы, яны не выглядаюць невырашальныя. Калі мы зробім гэта, калі візуалізацыя гэтая будзе перад нашымі вачыма, то тады усе астатнія праблемы мы можам вырашыць. Ну, з іншага боку, як зараз модна казаць, што гэта проста прыгожа. Калі помнік будзе не нейкі бетонны стукан, а нармальны еўрапейскі бронзавы помнік, гарадская паркавая скульптура, то это сапраўды это будзе проста прыгожа. Я думаю, што мы заслугоўваем такога помніка ў нашым горадзе у парку, каб стаяў, каб не толькі мы маглі бачыць, зразумела, каб мы маглі бачыць, перш за ўсё, але людзі, якія прыязджаюць, цікавяцца нашым заводам, цікавяцца вытворчасць нашага завода. Да і проста турысты. Так, я гэта маю на ўвазе, паглядзець, што людзі цэняць сваю працу, цэняць гісторыю свайго горада, цэняць асобаў, якія спрычыніліся да развіцця горада. Гэта гісторыя. Так. І потым, вось я яшчэ вярнуўся ізноў паўтаруся да той канцэпцыі народнага помніка. Нам варта памятаць, што ніхто нам нічога не зробіць. Ні Санта-Клаус, ні Дед Мороз, ні волшебник в голубом вертолете. Вось. Калі мы самі возьмемся упарадкаваць сваё жыццё, то мы
яго і зробім так, як мы лічым патрэбна. Так. Знаете, я хотел бы теперь трохи вернуться до технічного боку, як гэта ще раз зробити. Ми розповсюдимо інформацію, може у вигляді візитовочок зробимо, де буде рахуночок, коротка інструкція, як прийти для тих, хто може одразу не зрозумів, прийти в банк, покласти гроші, розповсюдимо інформацію і закликаємо просто всіх долучатися до цього, бо зробимо це разом. І не обов'язково класти велику. Ні, коли хто, звісно, зможе покласти велику. Самі багаті. Коли хто зможе, це тільки вітається. Але не обов'язково класти велику суму. Навіть 1 рубль, це буде великий внесок у огульну справу. Давайте зробимо це разом. А ви ж не забувайтеся, нас у Березовці 10 тисяч. І це вже сума. Так, так. І каб це сапраўды був наш агульний народний помнік. А я еще зауважу, что вот такий вот формат нашего звороту и увогуле працы над гэтым проектом, над усталёўкай помніка, гэта не толькі вот відэазвароты. Мы будем праводзіць розныя грамадскія кампаніі. Вас чакае, я спадзяюся, Може заховаємо інтригу. ну, трошки намякнем трошки. Вас чакае шоу. Мы плануем провести концерт. Ну, я спадзяюся, з удзелам наших гарадскіх улад. Можешь, что еще скажешь? Да я думаю, можно уже на этом заканчивать. И повторюся только еще раз, закликаем долучаться, как бы это сапраўды был наш агульный помник, помник нашей истории. Будем памятать нашу историю, будем отказаны за наш город. Зрэшты, мы не просто насельніцтва, мы жыхары этого города, мы березаўчане. Ну и я еще хочу пожелать вам моцнага здоровья, потому что мы повинны еще и открывать гэты помнік. И ну, до новых встреч тогда. До новых встреч.